Привітанне, сябры! Мяне завуць Базыль. Я вядучы рубрыкі «Базылёвы кніжкі» і знаёмлю вас з творамі пісьменнікаў Магілёўшчыны. У сённяшнім выпуску вы паслухаеце вершы Алексея Пысіна. Для маленькіх чытачоў Алексей Васильевич выдаў некалькі кніг. Адна з іх – «Колькі сонцаў». Напрыклад, верш «Баравік» аб сяброўскай дапамозе. Паслухайце, чытае мой сябра Андрэй. Хто галосіць на паляне, што за крык, то міхась падняць не можа, баравік. Тузаў, браўся, а не з месца. Ну і грык. Хлопец сеў і горка плача, аж ахрык. Міхасю мы ўтёрлі слёзы, не раві. Дапаможам мы падняць твой баравік. А вось верш загадка. Якія бываюць дажджы? З неба льецца дождь зялёны. Зелянеюць вербы, клёны, ходзіць дожджык залаты, спіць жоўтыя жыты. Шэры дожджык сыпле, сыпле, не лісточка ўжо на ліпе. Бела ўсё, дажджоў няма. Гэта ж к нам прыйшла зіма. Алексей Васильевич нарадзіўся ў вёсцы Высокі Барок Краснапольскага раёна. Там правёў свае дзіцячыя гады і потым у сталым узросце з цеплынёй успамінаў родныя мясціны, асабліва крыніцы ў ваколіцах вёскі. Паімчаўся ручаёк, міма горкі, у лясок, ручаёчак, не бяжы, свае ножкі пакажы. Пісьменнік вельмі любіў сваіх унукаў і напісаў пра іх цэлую кніжку. Алексей Дзяніс Алёнка. Вось верш «Госці». Прышлі ў госці да бабулі, усё як ёсць перавярнулі. Алексей, Дзяніс, Алёнка. Шафу насцеж, халадзільнік, скінулі далоў будзільнік. Алексей, Дзяніс, Алёнка. Разматалі клубок нітак, скрэслілі бабулін сшытак. Алексей, Дзяніс, Алёнка. І ваду паразлівалі, на сцяне штось малявалі. Алексей, Дзяніс, Алёнка. Бабка на парог ступіла і ўнуку палічыла. Алексей, Дзяніс, Алёнка. Бачу, мелі вы занятак, поўна навялі парадак. Алексей, Дзяніс, Алёнка. Сілу маем, люба праца. Чым жа нам было заняцца? Адказалі дружна, звонка. Алексей, Дзяніс, Алёнка. Пазнаеце сябе, калі наведваецеся да бабулі. Спадзяюся, што вам спадабаліся вершы Алексея Пысіна. Запрашаю вас у нашу бібліятэку. Тут вы абавязкова знойдзеце цікавую кніжку. Да новых сустрэч!